У дзень, калі беларусы ўшаноўваюць памяць продкаў на радаўніцу, Александр Лукашенко паляцеў да Пуціна. Гэтым разам у Валхаград на міжнародны форум саюзнай дзяржавы, у якой, паводле афіцыйнай версіі, агульная будучыня Расіі і Беларусі. Кульмінацыяй форума сталі выступы Пуціна і Лукашэнкі. Яны фактычна прызналі, 80-годдзе перамогі ў другой усесветнай вайне выкарыстоўваецца не толькі дзеля памяці, але і для вырашэння цяперашніх палітычных задач. Мы обращаемся к истории, чтобы защитить не только будущее, но уже настоящее. Так сегодня стоит вопрос. Памяць стала для іх інструментам палітыкі, кажа палітычны аглядальнік Валер Карбалевич. Мы наследники великого поколения, героев-победителей. Нам противостоят потомки проигравших сторонников Третьего рейха. Логіка Пуціна і Лукашэнкі палягае ў тым, што перамога ў вайне іхных бацькоў і дзядоў 80 гадоў таму дае права, стварае індульгенцыю на любыя дзеянні ва ўнутранай і вонкавай палітыцы, мяркуе Валер Карбалевич. Варта нагадаць, што ўкраінцы таксама нашчадкі пераможцаў, але іх запісалі ў нацысты.